Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю. Нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Ганна Панцялеева і Дмітрый Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме. Віншаванне 75-годдзям прымаў на гэтым тыдні паэт, празаік і перакладчык, старшыня мінскага гарадскога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі Міхась Пазнякоў. Ён аўтар больш за сотню кніг, лаўрэат літаратурных прэмій Расіі і Беларусі. У якасці вучонага даследчыка склаў акадэмічны слоўнік эпітэтаў беларускай літаратурнай мовы і з'яўляецца адным з аўтараў руска-беларускага і беларуска-рускага арфаграфічных слоўнікаў. 28 студзеня на сцэне Дома літаратара пройдзе творчы вечар пісьменніка, на які завітаюць сябры і калегі з розных куточкаў краіны. З якімі творчымі дасягненнямі літаратар сустракае юбілейны год, пра супрацоўніцтва з моладдзю, кнігі для дзяцей і міжнародныя праекты у наступнай размове. Міхась Павлович, рады вітаць вас у нашай студыі і павіншаваць з юбілеем. Дякую. Вы не толькі аўтар, але і настаўнік для моладзі. А вось ад чаго заўжды перасцерагаеце пачаткоўцаў? Безумоўна, першую чаргу я заўсёды, калі праводжу першыя заняткі у школе юнага літаратара са сваімі вучнямі таленавітымі, я заўсёды кажу: вы таленавіты або таленавітая. Яны адразу з'яўляюцца, адразу крылы. Я кажу: але, ведаеце, гэтага так мала, каб адбыцца сапраўдным паэтам, празаікам, літаратарам. Талент – это толькі 20%. Яго трэба развіваць, а 80% – это праца. А як адчулі патрэбу дапамагаць моладзі? Дарэчы, я ўжо працую, неяк прыкідваў з моладдзю ўжо амаль 40 гадоў. І сярод маіх вучняў нават ёсць стыпендыаты прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. Я сам з вялікай сям'і, у нас в сям'і было 11 дзяцей. У мяне былі добрыя вельмі бацькі, цудоўнейшыя. Бацька быў сам філосаф, столькі многа ведаў вершаў, казак, ён мог так нас зачараваць. Мама была такой апавядальніцай незвычайнай. Яна магла такія гісторыі мясцовыя расказы, што проста мурашы па спіне паўзлі. Тата, калі мы ішлі гуляць у лес, працаваць на рэчку, ён мог мне расказваць вершы. І гэтым захапляў. А ў школе былі выдатныя настаўнікі. Таксама я памятаю, першая школа ў нашай вёсцы Заброддзя Быхаўскага раёна. Звычайная сялянская хата, 2 пакоі. У адным пакоі першы, трэці клас, у другім другі, чацвёрты, а настаўнік адзін. І, можа, гэта таксама паспрыяла мне, як будучаму пісьменніку. Я ў першым класе паспяваў зрабіць заданне першакласніка і тое, што задавалася 3-му класу. А ў другім класе я паспяваў зрабіць заданне 2-го класа і того, што 4-м. І таму я заўсёды быў выдатнікам. І гэта, напэўна, заклалася і в сям'і, і в школе, а дапамагаць адзін аднаму. Старэйшым клапаціцца пра меншых. І вось калі я ўжо стаў больш-менш плённа працаваць у літаратуры, а тым больш, калі і ў выдавецтве, і ў Саюзе пісьменнікаў, вось у нас стаіць задача думаць пра будучыню. Я іх адкрываю, юныя літаратары, праз нашы конкурсы творчыя, іх кожны год некалькі. Я беру на заметку заўсёды самых таленавітых паэтаў, празаікаў. Мы працуем з імі, дапамагаем рэдагаваць, рыхтаваць першыя выданні, першыя кніжкі. І сярод членаў Саюза пісьменнікаў Беларусі вельмі многа маіх вучняў. Вашы лепшыя творы – гэта вынік працяглай працы альбо раптоўнага натхнення? Тут усё адно і другое. Таму што калі няма натхнення, то як бы ты не імкнуўся, цябе нешта атрымаецца штучнае. Павінна натхнення падказаць і вобразы, тэму. І пасля ідзе. Калі ў маладыя гады часта я думаю, пра што напісаць, як напісаць. То цяпер проста само ідзе. Няма часу запісваць. Едзеш в транспарце, і раптам прыходзіць верш. Але я пішу і па сацыяльнаму заказу. Я, дарэчы, у мяне выйшла больш 30 кніг па спецыяльнаму заказу выдавецтва. 20 гадоў вы ўзначальваеце мінскае аддзяленне Беларускага саюза пісьменнікаў. Што было зроблена за гэты час, чым ганарыцеся асабліва? Самая вялікая арганізацыя, безумоўна, сталічная, пісьменніцкая, якую я ўзначаліў ўжо 20 гадоў, это больш за 300 літаратараў, вядомых, знакамітых пісьменнікаў, лаўрэатаў дзяржаўнай прэміі, нацыянальнай прэміі, і людзей, якія ўзнагароджаны ардэнамі, медалямі дзяржаўнымі, і вядомы не толькі ў Беларусі, але і за межамі. У нас
больш за 40 клубаў, студый, тэатр паэзіі. Это все трэба прадумаць, планаваць, паглядзець, прадумаць. Ну і асабіста творчасць вялікая в самых розных жанрах. І супрацоўніцтва вялікае, шырокае з рэгіянальным аддзяленнем Саюза пісьменнікаў Расіі ад Мурманска до Сахаліна. Мы в свой час стварылі Саюз пісьменнікаў саюзнай дзяржавы. Вот я з'яўляюся членам правлення гэтага агульнага саюза. І мы таксама праводзім тут вялікую сумесную працу. Якімі творчымі дасягненнямі сустрэлі юбілейны год? Ах, юбілейны год. Вось у мяне ўжо нават у пачатку гэтага года выйшлі 3 кнігі. Яны адресаваны дзецям, тому што я вельмі люблю пісаць для дзяцей. Мою творчасць вывучаецца ў школе ад 1 класа, нават у дашкольных праграмах. І выйшла ўжо моя 120-я, з лішнім кніга аўтарская. Я займаюся перакладамі, у мяне 25 томоў. В маім перакладзе выйшла класікі замежнай, рускай, а беларускай на рускую мову. Калі святлом напоўнена душа, менавіта так называецца ваш творчы вечар, які пройдзе з нагоды юбілею. Хто далучыцца да віншавання? Там, канешне, будуць віншаванні прадстаўнікоў улады, міністэрстваў, работнікаў бібліятэк, літаратурных музеяў, Міністэрства абароны, камітэта праграм, з якім я супрацоўнічаю актыўна. Прыедуць мае калегі з Расіі, знакамітыя артысты, кампазітары, спевакі. Будзе тэатр паэзіі мяне віншаваць. Я думаю, што вечар атрымаецца вельмі цікавы, змястоўны. Ён прадставіць не толькі маю творчасць, а наведвальнікі адчуюць, што такое дом літаратара, саюз пісьменнікаў, што такое сёння сучасная тэма, сучасная паэзія, таму што яна вся скіравана, і не толькі мая, нашых калег, да любові, да роднай зямлі, да нашага народа, нашай гісторыі і з верай у будучыню.